Незалежная Беларусь і Украіна на мапе Европы сёння нам бачыцца чымсьці лагічным, зразумелым, часткай нормы. Ну а як па-іншаму? А па-іншаму спадарства было 100 гадоў таму, калі нашыя нацыянальныя дзяржавы толькі нараджаліся. З'яўленне БНР і УНР сталі абсалютным шокам і ударам для адных і пуцяводнай зоркай на доўгія гады для іншых. З вами Катерина Водоносова у серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоня». Тут мы разбіраем простыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя моманты нашай сумеснай гісторыі. Нічога не нараджаецца з пусткі. Абвяшчэнне незалежнасці нашых дзяржаваў папярэднічалі доўгія стагоддзі гераічнай барацьбы, паразаў, перабывання пад уладай чужынцаў, рух будзіцеляў, паэтаў, пісьменнікаў, творцаў, стварэнне першых газетаў, палітычных партыяў. Зоркі сышліся ў гады Першай сусветнай. Расія не вытрымала гэтай напругі і проста пайшла па швах. Пасля лютаўскай рэвалюцыі 1917 і адрачэння цара Мікалая II беларускія ды украінскія дзеячы зразумелі – дзейнічаць трэба зараз. 17 сакавіка 1917 году ў Кіеве ствараюць Украінскую цэнтральную раду на чале з гісторыкам Грушэўскім. УЦР выказваецца за аўтаномію ў складзе Расіі з правам самім кіраваць сваімі ўнутранымі справамі. Падобныя працэсы ў Беларусі таксама ідуць з вясны. Але ўсебеларускі з'езд збіраецца толькі ў снежні 1917. Там дэлегаты галасуюць за самавызначэнне беларускага народу, але з'езд разганяюць бальшавікі, а абраная рада ідзе ў падполле. Што ва ўкраіне, што ў Беларусі яшчэ пануюць ілюзіі, што жыць можна і трэба неяк разам з Расіяй. Наўпрост мець больш свабодаў, аўтаноміі. Грушэўскі спадзяецца збудаваць дзяржаву без арміі, толькі з міліцыяй. Айцы БНР, Луцкевіч, Варонка, Заяц, Серада і іншыя, яны былі больш занятыя дакументамі, заявамі, пытаннямі легітымнасці. Але бальшавікі, якія ўжо ўзялі ўладу ў Петраградзе ў выніку перавароту, ні пра якую легітымнасць не турбуюцца. У каго сіла, у таго і ўлада. Вось іх галоўны прынцып. Тым часам, Першая сусветная яшчэ не скончылася, а фронт рухаецца туды-сюды. 25 сакавіка 1918 у занятым немцамі Мінску ўрэшце абвяшчаецца незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Дзяржава набывае свае атрыбуты. Герб, пагоня, бел-чырвона-белы сцяг, беларуская мова як афіцыйная і мы выйдзем шчыльнымі радамі гімн. У выпадку УНР гэта трызуб, сіня-жоўты сцяг, украінская мова і ще не вмерла Україна. Цікава, што гербы дзяржаваў не выдуманыя, а ўзятыя з мінулага. Пагоня з Вялікага княства Літоўскага, а трызуб ад Кіеўскай Русі. Але як вызначыць межы новых дзяржаваў? За аснову бяруцца этнаграфічныя мапы, гістарычны і моўны прынцыпы. Дзе гавораць па-беларуску, там Беларусь, дзе па-украінску – Украіна. Але прасцей вызначыць, чым кантраляваць. Для кантролю патрэбнае войска. А дзе яго ўзяць? Дзесяткі тысяч украінцаў і беларусаў яшчэ на франтах Першай сусветнай у рускіх мундзірах. Палітыкі спрабуюць вяртаць беларусізаваныя і украінізаваныя часткі на радзіму, агітаваць, тлумачыць, рыхтаваць добраахвотнікаў. Вайсковы чыннік ва ўкраінцаў быў пастаўлены куды лепей, чым у беларусаў, але бальшавікі, як заўсёды, перамаглі масай. Тут нельга не ўзгадаць выпадак з абаронай Крутаў на пачатку 1918. Калі кадравыя украінскія часткі адмовіліся бараніць Кіеў, за справу ўзяліся 500 студэнтаў і курсантаў, якія засталіся на станцыі Круты і без усялякага спадзеву на перамогу стрымлівалі арду коштам сваіх маладых жыццяў. Падобным подзвігам для беларусаў стаў слуцкі збройны чын позняй восенню 1920-го. Слуцчакі без аніякіх спадзеваў на перамогу трымалі свой кавалак фронту, пакінутай усімі, нават урадоўцамі БНР. Зрэдку пад Слуцкам на месцах баёў дагэтуль знаходзяць гнутыя какарды з вершнікамі на кані, пагоняй, толькі-толькі вырабленыя і дастаўленыя на фронт, якому не лёс быў выстаяць. Ані ў беларусаў, ані ва ўкраінцаў не было адзінства. У БНР хутка паўсталі некалькі ўрадаў, вышэйшая, найвышэйшая рада. Кожны цягнуў коўдру на сябе. Ва ўкраіне пасля Грушэўскага ўладу часова ўзяў гетман Скарапацкі, пасля дырэкторыя Вінічэнкі і ўрэшце Петлюра. Ці магло быць па-іншаму?
Наўрад ці. Нацыі, яны сталеюць гэтак жа сама, як і людзі. Ці былі кантакты паміж БНР і УНР? Канешне. Беларускае прадстаўніцтва дзейнічала ў Кіеве. Увесь час трывалі дыпламатычныя кантакты, спробы фармавання беларускіх частак на поўдні, крэдыты, гандаль лесам. Фармальна дзяржавы мелі адна да адной тэрытарыяльныя прэтэнзіі. Найперш гэта тычылася Палесся. Але гэтае пытанне было яўна не першай ступені важнасці. А пра баявыя сутычкі паміж УНР і БНР нічога не вядома? Краінам Антанты, пераможцам у Першай сусветнай, было не надта цікава падтрымліваць нацыянальныя праекты на скалепках імперыі. Кожны вырашаў свае справы. Магчыма, каб у нас тут было мора нафты, ўсё было б па-іншаму. Беларусь і Украіна, апроч бальшавікоў, цікавілі яшчэ і палякаў. Пілсудскі ў пэўны момант савецка-польскай вайны нават падтрымаў Сымона Пятлюру ды Станіслава Булак-Балаховіча, але абодва яны пасля цяжкіх баёў з бальшавікамі былі змушаныя адступіць на захад. Канец вайны ды рыжскі мір 1921, здаецца, падвялі рысу пад марамі аб незалежнасці украінцаў і беларусаў. Тут і там яшчэ ўспыхвалі паўстанні, але ані казакі з Халоднага Яру, ані партызаны з Зялёнага Дубу ўжо не маглі пераламіць сітуацыю тут і зараз. Замест БНР і УНР, урады якіх апынуліся ў выгнанні, паўсталі БССР і УССР, кіраўніцтва якіх нічога не вырашала, а толькі чакала ўказу з Масквы. Але навошта тады былі гэтыя ўрады ў выгнанні? Можа, наогул усё было дарма? Пра гэта, мабыць, неаднойчы задумваўся ў эміграцыі Пятлюра, забіты ў Парыжы ў 1926, ці Балаховіч, які загінуў у акупаванай немцамі Варшаве ў 1940. Але сцяг, узняты нават на кароткі тэрмін, сведчыў нашым народам і ўсяму свету пра адно. У нацыі можна забраць час, але нельга забраць волю і права на незалежную дзяржаву, свой уласны дом. Дзяліцеся нашай інфармацыяй у онлайне, офлайне, ставце падабайкі, распавядайце ўсім, каго ведаеце, і будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.